У душы мітусня 1 верасня, у мяне важны крок, першы урок і званок. Мне актыў гаварыў, гэты клас не бяры, а я упартая ў вас, я ўзяла гэты клас. Ды я прызнаюся, вельмі я баюся. І дырэктар раней падбадзёрваў мяне, сціснуў завуч руку, на маім ён баку. Вартаўнік абамлеў, спачувальна глядзеў, так жа мне гаварыў нешта ўвесь калектыў. Але прызнаюся, ўсё адно баюся. Я такога чула многа, дзецьмі ў школе трэба строга, ды што маю, паўтараю, я зусім і не такая. 1 верасня у душы мітусня, я ішла як у сне, суцешалі мяне. Абдымалі мацней, давялі да дзвярэй, ціха паставілі, а затым уцяклі. Я стаю, думаю, думку адчайную. Я такога чула многа, дзецьмі ў школе трэба строга, ды што маю, паўтараю, я зусім і не такая. Не такая, я другая, я люблю іх, не караю. Не такая, голас я не павышаю.